мы працуем не ў беларускамоўным полі, а ў беларускім. Для вас не пытанне, ёсць беларуская нацыя ці няма? Трэба развівацца, ісці далей. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Сённяшні госць нашага эфіру – выдавец Андрэй Янушкевіч. Добрый дзень, спадар Андрэй. Добры. Ваше выдавецтва працуе даўно. Выдае беларускамоўную літаратуру і мясцовых аўтараў і пераклады на беларускую іншых замежных аўтараў. Калі вы так вот свядома працуеце ў беларускамоўным накірунку, то я так разумею, што вы, прынамсі, і ваше выдавецтва сфармулявалі для сябе нейкую такую нацыянальную ідэю. Ну, можна і так сказаць. Я толькі адразу хачу акрэсліць тэрміны. Мы працуем не ў беларускамоўным полі, а ў беларускім. Для мяне ўжо беларуская мова, што гэта наша нацыянальная мова апрыоры. І лішні раз паўтараць гэта я не бачу сэнсу. Тады ўжо такое адчуванне, што для вас не пытанне, ёсць беларуская нацыя ці няма, на якой гэтай мове на этой нацыі трэба гаварыць і ўвогуле куды гэтай нацыі да чаго рухацца? Так, я лічу, што беларуская нацыя гэта нармальная нацыя, у якой ёсць усе падставы і фундаменты, каб называцца нацыяй, прабачце за каламбур. І так, у нас шмат дзе слабыя пазіцыі, мы знаходзімся сярод спецыфічных суседзяў, гісторыя і развіццё культуры, што раней, што цяпер, яно таксама вельмі дзесьці запаволенае, дзесьці проста мы існуем у складаных умовах. Але паўтаруся яшчэ раз, фундамент у нас ёсць, і я ў сваёй дзейнасці заходжу з таго, што мы нармальная нацыя са сваёй унікальнай мовай, з цікавым, ні на каго не падобным гістарычным шляхам і даволі добрым і моцным культурным даробкам. Карацей кажучы, ёсць тое, каб развівацца і рухацца далей. То есть я для сябе праблему нацыянальнай ідэі, скажем так, з гэтага фундаменту ў такім ключы даволі простым вырашыў. Я беларус, я не хачу належаць да нейкай іншай нацыянальнай супольнасці. Я для сябе гэта пытанне вырашыў. Трэба развиваться, идти далее. То есть, давайте так уточню. То есть, с вашей точки зрения, вот эта вся передача, она вам лишняя? Или это какое-то возвращение к очень старым записям, к очень старым рассуждениям, про которых вы, в общем, они у вас были когда-то и закончились, и вам больше не интересно? Не, чему она мне лишняя? Я могу донести свою позицию, коли она кому-то цікавая. Не, я к тому, что это для вас вот лично какой-то старый спор, который давно уже закончился, все выводы сделаны. Так, я разумею, коли мы шукали, нават не шукали, а задумывалися про нацыянальную ідэю на пачатку 90-х гадоў, калі сапраўды пасля савецкай татальнай русіфікацыі все было вельмі цяжка, мы і не марылі не аб якай дзяржаўнай незалежнасці. Але на сённяшні момант прайшло 30 гадоў, і калі мы застаемся на тым жа ўзроўні за 30 гадоў якога ніякага незалежнага дзяржаўнага існавання, мы па-ранейшаму шукаем нацыянальную ідэю ў такім жа ключы, як і раней, груба кажучы, боўтаемся на месцы 30 гадоў, вось гэта ўжо кепска. Я лічу, што трэба сунуць гэты камень і
Ну, штосьці рабіць практычнае. Ну, можна яшчэ нават ведаць і сказаць, для мяне на сённяшні момант больш актуальная праблема не нацыянальнай ідэі, а, скажем так, нацыянальнай практыкі. Ідэя ёсць. Беларусь, беларуская нацыя ёсць. Ну, прынамсі, кожны сам для сябе можа так вырашыць. Што далей? Што ты робіш на гэтым полі, у гэтым ключы і гэтак далей? І ну, якія вынікі твайго жыцця, тваёй дзейнасці? Вот. То есть, правильно я вас понял? То есть, вот Змитер, когда вас представлял, ну, и мне говорил, что вот вы придете на передачу, он говорил про вас, про такого вот, про змагара, политического активиста. А вы для себя, вы просто белорусский книгоиздатель здесь, да, который издает книги на белорусском языке. Вы не змагар. То есть, для вас как бы период змагания закончился. Да, все решено, и вы просто занимаетесь своим практическим делом. Да, и издаете книжки на местном языке. Все. Ведаеце, каб змагацца, патрэбная военная ситуация. Ці існуе насамрэч вот такія надзвычайныя абставіны? Хутчэй за ўсё не. Я яшчэ раз паўтаруся, што мы намагаемся працаваць, заходзячы з нейкіх такой крытэрыяў нармальнасці. Так, вот ёсць правілы, якія вызначае дзесьці дзяржава, дзесьці наша грамадства, дзесьці нашы нейкія свае стэрэатыпныя установкі. Ёсць свядомы выбар, хто ты па нацыянальнасці. Яго сёння таксама можна беспраблемна зрабіць. Все, далей ты дзейнічаеш. Ці можна назваць гэта змаганнем? Ну, ведаючы, што вот нават калі браць кніжны рынок, што тут тотальнае засілле рускай кнігі, дамінацыя расійскіх кніжных рэсурсаў і гэтак далей, то можна назваць гэта змаганнем. Но я хутчэй бы гэта акрэсліў як існаванне ў цяжкіх экстрэмальных умовах. Існаванне все-таки у такой мирной обстановцы. Так, цяжка нам канкураваць на кніжным полі з расійскім прадуктам, але немагчыма. Просто трэба рабіць больш, трэба рабіць лепей, быць больш актыўнымі, і да цябе пацягнуцца людзі. А сколько независимых книжных магазинов сейчас в Минске? Ну, на жаль, яны закрываюцца, і сапраўды незалежных кнігарняў, якія матывавана бяруць прадукцыю на беларускай мове, іх становіцца менш, можна пералічыць на пальцах. Ну, вот в Минске сколько? Ну, вот сон Гоголя закрылся, и теперь, получается... Хіба пальцаў на одной руцэ хопіць, каб... 5. Да, іх назваць, а можа нават будзе менш. Ну, але існуюць вялікія сеткі, тая ж Белкніга. Вашу продукцию берет государственные сети? Так. И мы разумеем, что без супрацоўніцтва з дзяржаўнымі структурамі, з дзяржаўнымі кнігарнямі, ну, немагчыма дайсці да людзей. Для нас гэта вельмі важная задача, каб людзі ведалі пра нашыя кнігі, а ўжо потым яны робяць свядомы выбар. Купляць ці не купляць гэтую кнігу, даставаць ці не даставаць з кашалька цяжка зароблены рубель. Але ведаеце, вось гэтае галасаванне рублём, калі чалавек свядома дастае грошы, каб купіць кнігу, а не штосьці іншае, гэта самае шчырае, што можа быць. Самы шчыры паказчык, што, значыцца, яму гэтая кніга патрэбная. А средние тиражи у вас, ваша книга? Мы імкнемся зараз до того, каб у нас тиражи были 1000 экземпляров. Як для беларускай, так і для перакладной кнігі. Мы просто вот раніцай я нахваливаў Максу набытую, выдадзеную вами кнігу «Акулярнік». Казаў, што вельмі добры пераклад і кніга вельмі цікавая. Але першае, што ён спытаў, а якім накладам яна выйшла? 1000 экземпляраў.
И как долго тираж реализуется на рынке? Ну, у нас для беларускага кніжнага рынку, і асабліва з беларускай кнігай, сітуацыя спецыфічная. Вот, скажем, на захадзе тэрмін жыцця першага накладу кнігі, які б ён не быў, гэта ўжо вызначае выдавец, але тэрмін жыцця вось гэтага гарачага піражка гэта паўгады. Груба кажучы, калі за паўгады кніга не распаўсюджваецца ў належнай колькасці, можна лічыць, што яна пацярпела паражэнне. У нас гэты тэрмін нашмат большы. Год, калі не 2. А ўвогуле можна сказаць, што кніга жыве таким паўнавартасным жыццём у нас целых 3 гады. То есть вы издали, провели какую-то рекламную акцию о том, что вы издали, а информация о том, что книжка издадена, она 3 года распространяется по белорусскому? Не, маецца на увазе, што яна кніга можа распаўсюджвацца 3 гады. І калі праз 3 гады мы бачым, што 30, 40, 50% накладу застаецца на складзе, значится, это кепска. Значится, это кепска. Книга не пошла. А можете вот так тогда пару самых распродаваемых ваших книг и пару самых кто никто не купил? Ну, я, может, не буду говорить про какие самые кепска распродаются, потому что это такое, ведаете, деликатное пытание в тем лику для авторов. А вы назовите не белорусскомовного автора? Не из Минска. Поляка какого-нибудь, все равно не жалко. Тут нема насамрэч розницы. Я, может, буду казаць такими агульными словами. У нас до апошняга часу, до выходу Гарри Поттера, ніколі не было, ведаеце, такого выдання, якое выстрэльвала і моментально разлеталася сярод чытачоў. В принципе, любое белорусское выдавецтво может таким автором похвалиться. Книгосбор Виктором Мартиновичем, Галіяф и Альгердом Бахаревичем, когда он там выдавался, Медисонт Андрусем Горватом. У нас были бестселлеры, але не было такого, каб яны просто, ведаеце, як бомба ўзрывалася сярод чытацкай аўдыторыі. Першая такая кніга, якая сапраўды просто моментально авалодала аўдыторыяй, гэта недаўні Гарри Поттер. Пераклад. Да, пераклад, калі мы за 1,5 месяцы реально продали амаль 2000 экземпляраў. Притым кніжка была і не танная, но яе поспех паказвае, што яна мела запатрабаванасць не толькі сярод беларускамоўнай аўдыторыі. Я магу з упэўненасцю сказаць, што добрую палову, калі не больш, гэтую кнігу купляла менавіта расейскамоўная аўдыторыя. Это пры тым, што на расійскай мове Гарри Поттер ёсць. Конечно, ён даступны даўно, і, ў прынцыпе, усе яго ўжо даўно прачыталі, але калі бачылі выданне, напэўна, людзей браў гонар, што кніга выйшла на роднай мове, і мы ганарымся яе афарбленнем, і што трэба в асабістай бібліятэцы такую кнігу мець. Я, ведаеце, можа, больш засяроджу увагу не на тым, што там стала бестселерам, у якой кнігі лепшыя продажы, а ў тым, што калі паглядзець на агульную сітуацыю на беларускім кніжным рынку, то можна заўважыць, што в беларускай літаратуры проста адсутнічаюць жанры, якія на сусветным кніжным рынку знаходзяцца наперадзе па продажах. Напрыклад, дэтэктывы. Беларускіх дэтэктываў, чыстых таких, ведаеце, класічных дэтэктываў, як па мне, з вялікай нацяжкай добра, калі там 2, 3, 4 кнігі можна назваць, якія выйшлі за апошнія 5-годдзя. А ва ўсім свеце гэта жанр номер 1. То есть, а детективы вы имеете в виду такие pulp fiction, люди, то, что читается, то, что читаешь в метро, пока едешь? Не абавязкова. Детектив же не низкий жанр. Это может быть вельмі виртуозная проза. И те ж скандинавские авторы, и сегодня польские авторы это доказывают. Нават та ж Джон Роулинг.
Калі напісала Гаррі Поттера, звярнулася да дэтэктыўнага жанру, і ніхто не абзаве яе творы нейкай там пашляцінай і нізкай якасці. Но у беларускай літаратуры вось такога літаратурнага прадукту, так, арыентаванага на звычайных людзей, масавага такога прадукту няма. Ён не ствараецца. А што есть? Другая такая беда, гэта романы пра каханне. Ведаеце, такія жаночыя романы пра каханне. Нема сваёй данцовай. Ну, нават не данцовай, ну, вот романы вот про это, ну, про наш быт, вот такія, кажуць палякі, романы там побытовыя. Таксама, калісьці славіўся такімі рэчамі Іван Шамякін, сёння у нас, можа, акрамя Валера Гапеева, ніхто толкам і не піша, а людзі прагнуць такой літаратуры. То есть, ну вот смотрите, я когда, допустим, из Москвы еду куда-нибудь в Нижний Новгород, это часа 3 или 4 ехать, я обычно подхожу к ларьку и покупаю какой-нибудь мерзкий, гадкий детективный роман про то, как русский спецназ на Марсе героически сражался с 6 ручными зелеными этими самыми пришельцами. И пока еду, дрянь эту читаю, мне стыдно, но я читаю. А здесь, если я буду ехать из Минска в Пинск, подойду к ларьку, то я такого не куплю. Вы купите то же самое, ту же самую российскую продукцию, ту же самую книгу и будете ее читать. И купите только с той причины, что белорусской такой книжки нема. А люди с великим задоволением бы прочитали бы про какое-то маньячное забойство в тем же Пинску. Но поверьте мне, это бы разорвало рынки. Но этого нема. И я еще раз скажу, ідэя ідэяй, але на практыцы трэба ствараць рэальныя рэчы. Толькі я магу нават Карла Маркса працытаваць, што тэорыя робіцца практыкай, калі яна валодвае масамі. А на практыцы трэба, каб, ну, у дадзеным выпадку, у дадзеным кантэксце, каб гэта былі вось кнігі, в тым ліку і такога кшталту. Нават калі гэта будзе такая вот, ну, як кажуць, ну, браць вот гэты прыклад Максіма, там, жаўцізна і пашляціна, але свая і па-беларуску, то это таксама будзе спрацоўваць, можа быць, на карысць фармавання нацыі? Да, безумоўна. У нас вот ёсць, калі ўжо казаць, вяртацца да тэмы размовы, я бачу страшэнную адарванасць эліт, назовем их нацыянальных эліт, ад звычайнага народу. Часто мне бачыцца, ведаеце, нейкія нават свядомыя ад адмежавання, што вот мы свядомыя беларусы, а вот там недзе за сцяной гета, нават не народ, вот, насельніцтва, да, якое все мы страцілі, якому ніколі не будзе цікавае нічога беларускага, бо мы такога высокага палёту, што мы іх нават не заўважаем. А это уже першы крок да паражэння нацыі. Можна нават сказаць, да яе вымірання, бо тое, што робіць эліта, павінна быць узорам для народных мас. Наша эліта, што культурная, што палітычная, павінна быць аўтарытэтам, каб да яе той же звычайны народ прыслухоўваўся і паважаў. І для гэтага часта трэба выконваць свайго роду сацыяльны заказ, даваць тое, што, ну, гэтаму народу трэба. Вы просто уявіце сабе, вот вы прыходзіце, вот і гэта кажаце, і говориш: Бахарэвіч, ну ты, конечно, і элітны, элітарны пісьменнік, человек пригожий, и все такое, сивизна твоя, там, интеллигентная такая. Ну, давай-ка вот ты напишешь что-нибудь про, там, скажем, як там... белорусский АМАП, там, у космосе оборонить незалежность Беларуси от 6 кстати, вот... лапых пришельцев. Вот... Или там Мартиновичу скажешь: Виктор, выдатно. Ночь, мова, все. Ну, давай вот, может быть, что-нибудь про забойство, там, маньяков, что-нибудь такое, трешачку там поддай.
И вот какая реакция будет, Вот как вы смотрите, думаете? про себя скажу. Я помню, есть такая в Петербурге галерея «Свиное рыло» называется. Объединение ладно, там матерно. Вот. И там захожу, а там висят картины, целый цикл картин Миши Рубцова. Есть такой алкореалист из Москвы, который нарисовал войну белорусских космонавтов с многорукими зелеными монстрами. И там целый цикл картин огромный, там, большой. Вот. И я скинул вот Лукашуку, Дмитрию, он тут как бы вот все это распространял, народ радуется. Но потом спрашивал, ни один белорусский художник такой бред рисовать не будет. Они как-то вот все вот очень романтично, возвышенно как-то вот. Ну, по-перше, давайте покинем Бахаревич и Мартинович, успокой. У них есть своя аудитория, свой метод. Я больше скажу, что повинны з'являться новые письменники. Бо письменник хоче признання, бо який сенс тоді видавати книжки? Навіть некілька сотень екземплярів, хоче популярності. І от, скажімо, до нас приходять з рукописами. Приходять з рукописами, і ви звідаєте, часто такий поп-фантастика, навіть щось написане в детективному жанрі. Але в основному, і це приносять наші білоруські люди, але в основному приносять на русской мові. І от це вельми засмучає. Чому тыя, хто мог бы ствараць падобного кшталту літаратуру, якая нават можа быць і на нашым полі камерцыйна паспяховай, чаму яна не ствараецца на беларускай мове? Вось. А яна проста патрэбная. Я вам кажу, што прыклад Гарры Поттера там, і Ведзьмара, старых кніг, якія даўным-даўно ўжо у нас можна купіць на рускай мове, што гэтая зацікаўленасць, гэты голад на такую літаратуру ёсць. І беларусы хочуць чытаць па-беларуску. Але, разумееце, хочуць чытаць хочуць чытаць сваё. Шмат хто разглядае літаратуру як сродак адпачынку, сродак расслаблення. Яму не трэба такога, ведаеце, інтэлектуальнага занурвання у там нейкія праблемы, у красоты слова і гэтак далей. І в гэтым плане беларуская нацыя нічым не адрозніваецца ад іншых, ад украінцаў, палякаў, французаў. Ніхто там не назове тых жа французаў ці немцаў нейкай, ведаеце, слабакультурнай нацыі, правда? Але калі паглядзець на статыстыку, якія кнігі, якія жанры там найбольш папулярныя? Тыя ж дэтэктывы. Гэта нармальна. І тое, што ў нас гэта выпадае, гэта ненармальна. Некоторое время назад есть такая издательница в Киеве, Полина Лаврова, может, знаете, издательство «Лагриус». Она рассказывала, что вот она говорила слово в слово, что, в общем, есть огромный гигантский украинский рынок, там 45 миллионов человек живет, там миллионов 15-20 человек говорят по-украински и готовы на этом читать. Но им не хватает как раз вот детективов, им как раз не хватает любовных романов, и она разбиралась, в чем проблема. Она ходила, спрашивала авторов, то есть она вот подходила в Киеве, там какой-нибудь писатель говорит, напиши детектив, или там напиши какой-нибудь женский роман. Вот. И общий ответ был, а зачем я буду писать вот это вот, позориться, если у меня есть возможность как-нибудь, когда-нибудь получить Нобелевскую премию. То есть, в общем-то, как бы большинство украинских писателей, подавляющее большинство, они все мечтают о Нобелевской премии, потому что вот Нобелевская премия есть теперь у поляков, Нобелевская премия есть у белорусов, следующие через запятую должны быть украинцы. Вот. И они сейчас как бы вот играют все вот вечные. Они производят огромные толстые романы, которые должны вдохновить шведских... Нават калі не Нобель, то, может быть, с гэтым же я войду у гісторыю там айчыннай літаратуры, а вот с нейкім дэтэктывам, куды ж я войду?
Ну, ведаеце, это вот еще одна такая праблема. Сапраўды, я гляжу, что на наших политиков, что на культурных дзеячаў, мне такое адчуванне, что часто мотивация их неких публічных дзеянняў з'яўляецца як бы такая аглядка, ці поставить мне за гэта помнік. Вось калі поставить, калі я войду в гэтаму вечнасць, я гэта зраблю, я гэта скажу. А то, як гэта ўздзейнічае на сённяшні момант часу, на сённяшніх людзей, гэта не так важно. Галоўнае, каб я быў, ну, скажем, пророком, выглядаў пророком. Мессией. У нас вот это мессиянство, я не знаю, просто як мы ад яго не пазбавіліся за 30 гадоў незалежнасці, я просто здзіўляюся. Мяне хвалюе, вот калі я і выбіраю кнігі для выдання, мяне хвалюе, як гэта дойдзе да сённяшняга чытача. Мяне груба кажучы, не цікавіць вечнасць, бо я ведаю, што калі кніга спрацуе на сённяшніх людзей, гэта будзе рэальна. І калі яна застанецца ў іх памяці, калі яна прымусіць і задумацца, і потым узяцца за яшчэ новую кнігу, тады я буду лічыць, што моя місія выкананая. Тады мы так дойдзем і да будучыні. А калі ігнараваць, тут добра сказаў Эдуард Пальчас, выкарыстаў тэрмін адмаўленне рэальнасці. Калі мы будзем адмаўляць рэальнасць і без этой сённяшняй рэальнасці спрабаваць заглянуць у будучыню, паверце, нічога не атрымаецца. Я гісторык, я гэта ведаю. Атрымліваецца, што беларусаў мы не зробім беларусамі, ці, скажем, не беларусізуем іх канчаткова, не неяк там не ўмацуем нацыю як нацыя без звычайных дэтэктываў, жаночых раманаў у такіх тых тонкіх вокладках, якія можна чытаць у электрычках. Ведаеце, не будзе беларусаў, калі не будзе іхнага культурнага прадукту. Мы народ, нас 10 мільёнаў. Не некалькі там десяткаў тысяч беларускасвядомых, якія часто закрываюцца вот в этом гетто. Зусім не. Мы народ. І эліта не павінна забывацца, што яна павінна працаваць на гэты народ. Асабліва у тых умовах, у тых абставінах, у якіх мы зараз знаходзімся. Бо без гэтага народа нічога не будзе. Ні незалежнасці, ні самастойнага культурнага існавання, ні нацыянальнасці. Гэта, ведаеце, мне такое адчуванне, што мы наступаем зноў на тыя ж самыя граблі. Мы не зрабілі высноваў з гісторыі БНР. Калі БНР вельмі актыўна шукала знешняй падтрымкі, а унутранай падтрымкі сярод мясцовых слоёў насельніцтва папросту не мела. Мы забываемся на тое, як рабілася палітыка у савецкія часы. Вось. Бо ёсць такая вялікая супярэчлівасць. Насамрэч, калі паглядзець уважліва, менавіта у пасляваенную эпоху у БССР нацыянальная культура, тым ліку літаратура, дасягнула свайго росквіту. Было шмат пісьменнікаў. Быць пісьменнікам было прэстыжнай справай. Кнігі выходзілі сотнямі тысяч экземпляраў. Былі сапраўды народныя папулярныя пісьменнікі. Вось. Але не было ніякай Беларусі як асобнага палітычнага суб'екту, нават культурнага суб'екту. Шла тотальная русифікацыя. І не трэба забываць пра гэта. А сёння, не гледзячы на гэтыя складаныя варункі, у нас все-таки ёсць пляцоўка для старту, лепей сказаць, пляцоўка для развіцця. Не трэба проста замыкацца ў саміх сабе, трэба выходзіць. А вот вы у соседей можете сказать, у кого примерно такое же положение с книжным рынком, вот имеется в виду вот для детективов и женских романов? И вот, до речі, да, калі вот говорить про Украину, Украина вельмі добрый прыклад, тому что у нас даволі падобныя ситуации, так?
Ну, калі казаць про Нобелевскую прэмію, ну, давайте не забывать, что Нобелевскую прэмію атрымлівае конкретный аўтар, а не нейкая там нацыянальная літаратура. Вось. Па-другое, мы ўжо 3-й год ездзім на вось гэты магутны кніжны форум у Кіеў, кніжковы арсенал. І я ў мінулым годзе спецыяльна агледзеўся за такой папулярнай літаратурай, масавай літаратурай на украінскай мове. І мяне здзівіла нават, хто знаходзіцца ў рэйтынгах топ-продажу украінскіх аўтараў. Гэта аўтары, якія пішуць простыя гістарычныя раманы, простыя, ну, такія раманы пра каханне. З'явілася вельмі шмат дэтэктываў, як вы кажаце, для электрычак. Там здвінулася гэтае поле, таму што ну, кніжны рынок пачаў працаваць па такіх нармальных законах. Выдавецтва разумее, што гэта будзе прадавацца, аўтар разумее, што ён на гэтым можа зарабіць, атрымаць і папулярнасць, і грошы, і пашло-паехала, закруцілася. І так робіцца ва ўсім свеце. Мы часто живем у иллюзиях, что, ну, гэта иллюзия, першую чаргу, як по мне, звязана с тем, что элита и массы вельмі адарваны один от одного. А вот роман Северины Квитковского «Колорадская пуща», вот я начал его читать, и, по-моему, я и Северин написал, что это абсолютно такое настоящее чтение для электрички. То есть упал метеорит, исчезла Московия, Беларусь затопила, какие-то хищные креветки охотятся на людей. Ну, в общем, такой специальная литература для того, чтобы ее читать из Минска в Пинск в электричке, ужасаться всему, что там происходит. Ну, я, на жаль, не читал, ну, так вельмі добра. Другое пытанне, каб люди ведали, что вот існуе такая книжка, и что... Северин говорил, что он уже второй тираж продает. Ну, ведаете... Ну, извините, но потом он сломался. Потом я ему написал, что это для электрички, все замечательно, мне нравится, сердце радуется. Он через неделю мне написал: не-не-не, я туда вложил глубокие философские смыслы. Я так и думал, что... Этим все закончится. Не, ну да, никто не хочет, каб его в эту категорию, да, ставили. Просто ну, і наші читачі беларускія вельмі добра адрозніваюць ну, фальшыўку ад сапраўды цікавага чытва. У нас былі кнігі, у якія мы асабліва не ўкладаліся нейкай і рэкламай, і прамоцыяй, але, ведаеце, людзі куплялі, пачынала працаваць, паволі раскручвацца армянскае радыё, и потом мы бачили вынік, что тираж распрадаваўся. Извините, я еще вспомню пример. Захоп Беларуси марсианами. Олеся Аркуша? Да. Я прям, во-первых, охренел. Ну, марсиане, понятное дело, россияне. Вот. Ну, начал его читать, но и там тоже было как бы какие-то философские глубины начали разверзаться страниц через 40. Начало было хорошее. Марсиане с какими-то красными звездами маршируют по Беларуси, прям сердце обрадовалось. Но и там автор не выдержал и все-таки... скатился. Поддал такого вот это самое как бы окудовище философских глубин. Ну, я нават не ведаю, як гэта каментаваць. Смотри, может быть, вся проблема в том, что не проблема в авторах, а проблема в продюсере. Да, то есть, вот, допустим, к вам приходит какой-нибудь сейчас, вот, посмотрит эту передачу, придет какой-нибудь молодой начинающий филолог, у него там как бы бред просто в голове гудит, он готов это все изливать, сделать из этого роман. И вот какой-нибудь должен прийти к нему продюсер, ну, как в фильмах пророк группы бывает, и начать объяснять: вот здесь философию-то вы убери, вот здесь подай трошничка, вот здесь вот пусть поет под откос поезд какой-нибудь. То есть, как бы вот нет человека, нет индустрии, которая бы указывала, как правильно. Як у США, калі вот мы читаем ці фільмы, глядзім, што пачаў пісаць кнігу, выдавецтва ўжо чакае, калі напіша, но але выдавец ці там прадстаўнік выдаўца прыходзіць, прачытывае напісанае і кажа: вот тут трэба падправіць, вот это вот сапсуе і далей не будуць купляць. Ну и вот давай, працуй як трэба. Да, то есть мы возвращаем ваше обвинение писателям вам.
А может быть, вся проблема в том, что вы плохо работаете со своими писателями? Не объясняете им? Я згодны, что тут, конечно, роля продюсера таксама важная. І ёсць такая практыка, калі сапраўды выдавецтвы тлумачаць і заказваюць патэнцыйным аўтарам, што трэба пісаць, што будзе прадавацца. Але ведаеце, ўсё роўна аўтар павінен спачатку сам для сябе вырашыць, чаго ён дамагаецца. Все-таки ён працуе на Нобелевскую прэмію, альбо ён, то есть на вечнасць, альбо ён хоча быць папулярным тут і зараз. То есть гэта все-таки унутраная свядомая матывацыя павінна быць у пісьменніка. А у нас пісьменніцкае кола, ну, варыцца перадусім вот этой інтэлектуальнай прасторы. І сапраўды часто здаецца, да, чалавеку сорамна выйсці за гэту прастору, стаць такім, ведаеце, звычайным масавым пісьменнікам. Гэта неяк не камільфо. Передадим письменникам, что вот эта вот вся интеллектуальщина, философщина и сподевание на Нобеля вас до домика на березе Нарочи не доведут. А вот нормально. Давайте вернемся до самого початку размовы, когда вы сказали про то, что для меня национальная идея, она уже давно вызначена. Я белорус, працую на карысць Беларусі, беларушчыны, мова, культура и все такое. Тым не менш, вот гэта для вас вызначана. А большасць беларусаў, калі пачула словы «мы русские со знаком качества», о, yes! Приходят, что почитать? Ну, тут можно, конечно, Бахаревича по-белорусски, а можно вот про «Гру на Марсе» по-русски. И я вот тут возьму, что мне тут мучиться, я вот это вот почитаю по-русски, мне простее это понимать, а там еще не все зразумею. Я учил белорусскую мову, но практики не было и уже не памятаю. Як довести? И ці треба доводить вот эту вашу национальную идею, якая для вас уже в 90-х была зразумелая, астатнім людям? Ну, просто кожны павінен рабіць тое, што ўмее. І рабіць гэты свядомы выбар і пытацца самога сябе, што я магу зрабіць карыснага для таго, каб Беларусь развівалася. Я для сябе гэты выбар зрабіў. Я з дапамогай сваіх соратнікаў, калег выдавецтва раблю кнігі. Я гэта ўмею рабіць і раблю той культурны прадукт, каб людзі звярталіся да беларускай кнігі, а не да рускай. Это таксама вельмі такая важная матывацыя, вельмі важная матывацыя для дзейнасці. Але, канешне, там мяне аднаго ці тых там 3-4 выдавецтва, якія існуюць, замала. Гэтае поле трэба развіваць, бо калі не будзе гэтага кніжнага прадукту для розных слаёў насельніцтва, што для цёці Нюры з Жыткавіцкага раёну, што для інтэлектуала, не ведаю, там, з Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта, для кожнага павінна быць свая беларуская кніга, каб ён меў з чаго выбраць. Калі гэта будзе, паверце мне, чалавек, асабліва наш чалавек, все часцей будзе звяртацца і да беларускай мовы, і ўспамінаць тое, што ён беларус, і тым ліку ён будзе ганарыцца, што ён належыць да беларускай нацыі. Бо сёння ж вельмі частая такая з'ява, што нашы людзі не ганарацца, што яны беларусы. І калі яны з'язджаюць на захад, асабліва на ПМЖ, вельмі шмат выпадкаў, калі яны як мага найхутчэй спрабуюць забыцца, адкуль яны родам. Гэта вельмі кепскі знак. Вот ваша асабістая нацыянальная ідэя для вас ужо зразумелая, але вот ці ёсць нацыянальная ідэя сённяшняга дня, якую б вы хацелі прапанаваць усяму астатняму грамадству? Развіццё. Свядомы выбар сваёй ідэнтычнасці, то есть адказаць самому сябе, хто ты ёсць, і развівацца. Там, дзе ты можаш рабіць тое, што ты ўмееш. Я думаю, скажа кожнаму беларусу сваю беларускамоўную кнігу,
Это, оказывается, ўсё больш складана філосафу. Не. Хтосьці любіць чытаць, хтосьці не, хтосьці любіць глядзець кіно, хтосьці увогуле нічога не любіць, але ён, разумееце, яшчэ раз паўтару, наша эліта павінна быць для іх аўтарытэтам, яна павінна кідаць ему вот это узоры. Не Москва, не Варшава, не Берлін, а менавіта мы павінны ствараць гэтыя узоры. Вось. А уже потым, поверьте мне, у плане вот этой некой и национальной сведомости, и национальной идентификации все ссовывается с места. В общем, белорусам нужно перестать мечтать готовить только высокую кухню и думать, что о ресторанах с 5 звездами Мишлен, а начать вот делать... Пачаць з малога пазбаўляцца ілюзій і заходзіць з рэальнасці, так. Вось такая нацыянальная ідэя ад нашага госця сённяшняга і наш падаруначак з выявай гэта магутнага беларускага звера. Вы такі ж самы магутны ў сваім сілы вам і магутнасці ў дасягненні вашых мэтаў. Андрэй Янушкевич, выдавец, Зміцер Лукашук і Максім Гаруноў былі для вас у студыі. Слухайце і глядзіце нас. Ідэя X на Еўрарадыё.